Што стаяла за візітам Пуціна да Лукашэнкі? За што КДБ ладзіць чысткі на беларускай чыгунцы? І якія несуцяшальныя прагнозы даюць Вадзім Пракоп'еў і Сяргей Чалы? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Прапагандысцкі візіт старэйшага брата. Пасля адлёту Пуціна ў ноч на суботу Лукашенка зладзіў сабе паўнавартасныя выхадныя. Чарговы ж працоўны тыдзень пачаўся для яго з даволі традыцыйнага мерапрыемства – агледзінаў у Мінску чарговага расійскага губернатара. Кіраўніку Рэспублікі Алтай Віктару Таменка Лукашенка чамусьці стаў расказваць пра статыстычныя паказнікі ягонага рэгіёна. Не абышлося і без міні-спектакля з удзелам міністра сельскай гаспадаркі Сергеем Барташам. Ваш регион очень близок нам по духу. Он по праву считается житницей Сибири, одним из самых крупных аграрных районов России. По объемам намолоченного зерна, в первую очередь высококачественной пшеницы, вы входите в первую десятку регионов Российской Федерации. Я уже не говорю про гречиху, по которой вы признанный лидер прошлого года с урожаем почти 1 миллион тонн. Нам надо обратить внимание на это. Если нам нужна будет хорошая гречиха, вот где мы можем ее дозакупить, хотя мы пытаемся в нашем краю, где не очень-то возделывали ее, пытаемся обеспечить свою потребность в Беларуси. Мяркуючы па ўсім, прыезд у госці Владзіміра Пуціна не нёс істотных стратэгічных задач. Пасля чарговага пераабрання на пасаду кіраўнік Расіі проста абазначыў прыярытэты нацыянальных інтарэсаў. Першы ў гэтым спісе Кітай, другой ідзе Беларусь. А праз 2 дні пасля візіту ў Мінск Пуцін выправіўся ва Узбекістан. Аналітыкі мяркуюць, што ў раптоўным візітам да Лукашэнкі прэзідэнт Расіі хацеў паслаць сігнал Украіне і Захаду у адказ на падрыхтоўку вялікай мірнай канферэнцыі ў Швейцарыі, каб акрэсліць сваіх ваенных саюзнікаў. Таксама меркавалася, што мэтай візіту можа стаць удзел у вучэннях па выкарыстанні тактычнай ядзернай зброі, але на выніковай прэс-канферэнцыі Лукашенка прызнаўся, што на гэты раз больш абмяркоўвалі эканоміку, чым абарону. І тут, у якасці прыкладу адсутнасці канкрэтыкі, можна прывесці дамоўленасць пра гатоўнасць адмяніць роумінг паміж Расіяй і Беларусю. Гэтае пытанне абмяркоўваецца дзесяцігоддзямі, але так нічога і не памянялася, і, напэўна, у бліжэйшы час і не памяняецца. Акрамя таго, Лукашенка дазволіў выкарыстаць сябе для некалькіх прапагандысцкіх заяў. Спачатку ён абазначыў стаўленне да прэзідэнцкіх паўнамоцтваў Владзіміра Зяленскага. Меня тут или нас часто упрекают, что мы диктаторы, там еще кого-то к этому пришивают. Вот она, демократия. Ни Конституционный суд, ни другие суды ничего не могут сказать. Поэтому юридической чистоты, о которой говорил Владимир Владимирович, там нет и быть не может в этой ситуации. А таксама ён знайшоў вінаватых у гібелі прэзідэнта Ірана Ібрахіма Раісі. Падобна, Лукашэнку, які таксама знаходзіцца пад санкцыямі, вельмі пужае перспектыва паўтарэння ягонага лёсу. Пуцін жа ў гэты час выглядаў даволі сумуючым. Мерзкая, омерзительная позиция Соединенных Штатов привела к этому. Я имею в виду, прежде всего, санкции. Эти негодяи не имели права вводить санкции против судов, против самолетов, вертолетов и прочее, на которых перевозят людей. Они же ввели санкции, по-моему, против судов в России, против нас, против моего, допустим, самолета. Ну, Владимир Ильича не достанут, потому что у него российский борт. А здесь они ввели эти санкции. Это что, нормально? Пасля вячэры, на якой расійскага госця частавалі дранікамі, мачанкай і фірмовай салатай з цыбулі, той адправіўся дадому. У аэрапорце яго праводзіў як асабіста Лукашенка, так і добрая частка беларускага ўрада. Дзяржава адціснула паспяховы прыватны завод і давяла яго да катастрофы. У 2020 годзе ў Мёрах на поўначы Беларусі запусцілі металапракатны завод, у які інвеставалі больш за 200 мільёнаў еўра. Летам наступнага года на прадпрыемства збіраўся прыехаць Лукашенка, але замест гэтага затрымалі кіраўніцтва і некаторых супрацоўнікаў. Іх абвінавацілі ў злоўжыванні ўлады і ухіленні ад выплаты падаткаў. Пасля затрымання кіраўнікоў завод паўгода проста не працаваў. Пад гэтую справу дзяржава
дзяржава ўзяла і нацыяналізавала прадпрыемства. Улады сцвярджалі, што яно цяпер працуе паспяхова, але яго фінансавыя вынікі чамусьці былі засакрэчаныя пастановай урада. Але ў Мёрскай раёнцы выйшаў матэрыял, з якога стала вядома пра стан некалі паспяховага прадпрыемства, і ён катастрафічны. Гендырэктар Сергей Ісаеў расказваў, што за мінулы год завод выпусціў 63 тысячы тонн прадукцыі, а сёлета збіраецца атрымаць як мінімум 70. Але ягоныя вытворчыя магутнасці складаюць 150 тысяч на год, а гэта значыць, што завод загружаны менш, чым напалову. У той жа час чыноўнік сцвярджае, што кампанія годна дала рады санкцыям і нават мае прыбытак, але якім чынам ён дасягаецца, не растлумачыў. КДБ Беларусі зладзіў аблаву на чыгуначнікаў за фота аварыі, якую хацелі схаваць. 10 мая каля станцыі Мінск-Сартавальны з рэек сышоў лакаматыў. Фота здарэння хутка разляцелася па працоўных чатах, і ў выніку пра яго напісала незалежная супольнасць чыгуначнікаў Беларусі, прызнаная ўладамі экстрэміскім фарміраваннем. Пасля розгаласу ў лакаматыўным дэпо Мінск пачалася хваля затрыманняў. Вядома, што 21 мая там схапілі 6 машыністаў і іх памочнікаў. Праз 3 дні палову вызвалілі і звольнілі, а астатнія засталіся за кратамі. Іх абвінавачваюць у спрыянні экстрэмізму за перасылку фота аварыі. Вадзім Пракоп'еў працягвае сваю палітычную дзейнасць і зноў прагназуе сумную будучыню. Цяпер у інтэрв'ю парталу «Зеркала» ён растлумачыў, чаму ідзе ў каардынацыйную раду і навошта яна ўвогуле патрэбная. Галоўная думка Пракоп'ева такая: беларускія дыаспары за мяжой мусяць аб'ядноўвацца ў палітычную сілу, інакш, папярэджвае ён, яны проста знікнуць, растварыўшыся ў іншых краінах. А таксама ён прайшоўся і па кабінеце Святланы Ціханаўскай. Цытата: «Гэта закрытае акцыянернае таварыства, якое даўно уключыла рэжым самавыжывання. Там няма энергіі для рэформаў, няма нават прызнання таго, што беларускі дэмакратычны рух знаходзіцца ў крызісе». Канец цытаты. Таму, на думку Пракоп'ева, беларусам патрэбны іншы інструмент, і ім былы рэстаратар бачыць каардынацыйную раду. Праўда, ці здолее яна стаць такім інструментам, пытанне пакуль адкрытае. Іншы вядомы прагназіст Сергей Чалы таксама вырашыў зазірнуць у будучыню. У сваёй перадачы ён паразважаў пра тое, якой будзе Беларусь, калі не стане Лукашэнкі. Мы будем наблюдать переигрывание событий холодного лета 1953 года, в том числе еще и потому, что, как я уже говорил, лукашизм – это поздний сталинизм, и динамика, так сказать, развала и преобразования системы, она, в общем, примерно, как мне кажется, будет такая же. Сергей Чалы чакае расколу паміж умоўным Берыяй, то бок сілавікамі, і умоўным Хрушчовым Малянковым, то бок чыноўнікамі. І ўсё звядзецца да таго, хто каго пераможа, хто каго хутчэй арыштуе як здрадніка, ворага ці яшчэ каго. Аналітык разважае, што не ў інтарэсах беларусаў перамога крыла сілавікоў, бо гэта будзе азначаць, што градус гвалту вырасце нават у параўнанні з цяперашнім узроўнем, і тады цывільныя чыноўнікі будуць вымушаныя звярнуцца да людзей і вуліцы. І гэта той шанец, да якога беларусам варта быць гатовымі. Пасля ж, мяркуе Чалы, у Беларусі пройдзе і свой аналаг 20-го з'езду КПСС, канец культу асобы Лукашэнкі і яго поўнае развянчанне. Але Чалы таксама папярэджвае, калі гэта здарыцца, то скончыцца не развалам лукашэнкаўскай сістэмы, а хутчэй яе трансфармацыяй. Але ў любым выпадку гэта будзе рухам наперад да чагосьці лепшага. Людзей кармілі тухлым мясам. Тэлеканал АНТ паказаў сюжэт пра злачынную групу, якая адкопвала ў жывёльных могільніках тушы загінулых жывёл, разбірала іх і адмывала содай дымыйнымі сродкамі. Далей жа мяса змешвалі з якаснай прадукцыяй і адпраўлялі на паліцы крам, а таксама на экспарт у Расію. У гэтым бізнесе нават былі свае ветэрынарныя дактары і тэхнолагі, якія раілі, як лепш схаваць прыкметы псавання. Усіх фігурантаў справы затрымалі, і ім пагражае да 10 гадоў калоніі. Самая жорсткая калонія Беларусі на працягу сутак была адрэзаная ад знешняга свету. За ўдару маланкі ў воўчых норах згарэлі ўсе электрапрыборы. Здарэнне адбылося 20 мая. У Івацэвіцкім раёне прайшла магутная залева з навальніцай. Стыхія цалкам адключыла тэлефонную сувязь у калоніі, а цяпер стала вядома, што за ўдараў маланкі згарэлі ўсе падключаныя электрапрыборы. За гэтага згарэла начынка ўсіх камп'ютараў у калоніі і адмянілі ўсе відэазванкі. На гэты момант папраўчая калонія падлічвае страты.
Памёр адзін з дырэктараў холдынга кашалька Лукашэнкі. Стала вядома пра смерць дырэктара прадпрыемства Амкадор Пінск Міхаіла Будгусаіма, якому было 53 гады. Што стала прычынай раптоўнага сыходу менеджера, невядома, але ў 2020 годзе ён цяжка перахварэў на каранавірус. 25 дзён мужчына ляжаў на апараце штучнай вентыляцыі лёгкіх, а таксама яго давялося перавозіць і ратаваць у Мінску. Медыкі называлі ягоны выпадак адным з найбольш цяжкіх. Будгусаім даўно працаваў на прадпрыемстве, якое ўваходзіць у бізнес-імперыю набліжанага да Лукашэнкі Аляксандра Шакуціна. Двойчы яго прызнавалі чалавекам года Пінска. У Гродні вынеслі дзікі прысуд нібыта за тэрарызм і падрыхтоўку дыверсій. Беларуса Вадзіма Пацэнку і расіяніна Аляксея Кулікова затрымалі ў пачатку мінулага года. Іх абвінавачвалі па 5 цяжкіх артыкулах, у тым ліку ў акце міжнароднага тэрарызму і агентурнай дзейнасці. У прапагандысцкім фільме сцвярджалася, што Пацэнка павінен быў падарваць нафтабазу, а ягоны калега Кулікоў нібыта фатаграфаваў розныя аб'екты ў Гродні на замову спецслужб Украіны. Суд над мужчынамі праходзіў з 26 лютага па 11 красавіка, але аб прысудзе стала вядома толькі цяпер. Вадзіма Пацэнку асудзілі да 21 года калоніі, а Аляксея Кулікова да 23. Вядома, што апошняе слова расіянін Кулікоў прамовіў на украінскай мове. На выхадных у Беларусі кепска працаваў інтэрнэт і блакаваліся VPN-сервісы. Гэта можа быць звязана з галасаваннем у каардынацыйную раду. У суботу пачаліся праблемы з адкрыццём некаторых старонак, а самыя папулярныя праграмы VPN, якія дазваляюць адкрываць заблакаваныя рэсурсы, перасталі працаваць. Прычым гэта быў лакальны збой, бо па-за межамі Беларусі ніякіх праблем не назіралася. Варта патлумачыць, што такія блакіроўкі з'ява даволі рэдкая. Напэўна, лукашэнкаўцы б з задавальненнем заблакавалі VPN заўсёды, але сервісамі карыстаюцца не толькі для таго, каб чытаць заблакаваныя СМІ. Гэта важны элемент працы дзяржорганаў і IT-сферы. Калі ён не працуе, то гэта прыносіць вялікія фінансавыя страты. Адзначым, што ў выбарах у каардынацыйную раду на гэты момант узялі ўдзел каля 5,5 тысяч беларусаў. Галасаванне скончыцца апоўначы аўторка. Стала вядома пра гібель яшчэ аднаго беларуса, які ваяваў ва ўкраіне на баку Расіі. 16 мая ў Харкаўскай вобласці загінуў былы спецназавец Руслан Нікіцін. Ён нарадзіўся і вучыўся ў Лідзе, а таксама вядома, што ён служыў у разведцы брыгады спецпрызначэння ў Мар'інай Горцы. Пасля службы ён з'ехаў у Расію, ажаніўся і нават паспеў атрымаць расійскі пашпарт, але пасля добраахвотнай адпраўкі ва ўкраіну насіў на сваёй форме нашыўкі з лукашэнкаўскім сцягам. Згодна з афіцыйнай версіяй, Руслан Нікіцін загінуў, ратуючы саслужыўцаў. Ён стаў адной з ахвяр новай спробы наступу расійскіх войскаў на Харкаў, якая ў выніку не прывяла да істотных дасягненняў. Малы пасталеў. Аднаго з вядучых калыханкі забралі ў армію. 25 мая ў навучальным цэнтры ў Печах прыняў прысягу малады акцёр Валеры Русецкі, які здымаецца ў дзіцячай перадачы пад іменем «Хлопчык Данік». Дзеля арміі хлопцу давялося ахвяраваць адукацыі. Ён паступіў у тэатральную вучэльню ў Маскве, але паступленне за мяжу не гарантавала яму адтэрміноўкі ад прызыву на радзіме. Таму яму давялося адлічыцца і ахвяраваць на некаторы час сваёй марай. Хлопчык Данік з'явіўся ў калыханцы ў 2020 годзе. Ісці на кастынг яго пераканала бабуля. Цяпер акцёра чакаюць 1,5 года ў войску. Ён вучыцца на камандзіра бронемашыны пяхоты. У Калінкавіцкім раёне ў госці да людзей прыйшоў лось. У тыктоку з'явілася відэа, на якім бачна, як дзікая жывёла ідзе па дарозе, а пасля пачынае абнюхваць машыну. У канцы роліка лось проста сыходзіць. Відэа набрала 1 000 000 праглядаў і амаль 1500 каментароў, большую частку якіх складаюць парады і разважанні, з чым звязаныя паводзіны незвычайнага госця. Вось такія навіны панядзелка. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы завтра.